Усім прывітанне, з вами Дмітрий Лугашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, у нас у студыі нават не ведаю як сказаць, ну сябра коаардынацыйнай рады, але ўжо не ад фракцыі Воля, і мы зараз гэтую тэму таксама абмяркуем. Экс-прадстаўнік паспалітага рушання Сяржук Кідышка. Добрый день, спадар Сяржук. Прывітанне, Дмітрий, прывітанне паважаныя беларусы, жыве Беларусь. Жыве вечна. Ну што ж, давайте ўсё ж таки раз закранули гэтую тэму ад самага пачатку, па ёй і пройдземся, тым больш што гэта такая гарачая, а можа быць нават і звязаная з нашай асноўнай тэмай, якую мы са спадаром Сяржуком запланавалі, з агентурай у шэрагах, ну увогуле ў шэрагах і дэмакратычных сілаў сёння, і грамадскасці ў мінулым і гэтак далей. Так вось, спадар Сяржук, які быў сябрам фракцыі Воля, буквально заўчора заявіў пра свой выхад з гэтай фракцыі. Так вось, спадар Сяржук, я ўжо тут бачыў такое меркаванне, што вы дзейнічаеце як такая самая класічная пражжоная агентура. Працуеце на развал спачатку фракцыі, а праз яго і коаардынацыйнай рады. Имя скажете, как мы этого человека взяли на контроль? Наша сетка агентурная взяла на контроль. Ну, меркаванні могуць розныя. Гэта рашэнне мной абмяркоўвалася даўно, і з людзьмі я звязанымі з кіраўніцтвам коаардынацыйнай рады гэта абмяркоўваў, меня запытвалі, чым прычына, я тлумачыў. Я не бачыў дзейнасці, дарэчы, у папярэдніх вашым інтэрв'ю, калі я критиковал стратегию координационной рады, вот эту стратегию до 2025. Я казал вам про то, что были при початку деятельности координационной рады были порушения, які мы зафиксовали с теми чальцами списа Волі, які не атрымали мандаты. Я вам казал, что те чальцы Волі, які атрымали мандаты, заблокировали нашу инициативу по выявлению порушений в выборчем процессе у гэтай, мне сейчас хочется сказать, канцелярии, ну, в отделе, які займаюцца оргсправамі, слухайте, вылетел термин з головы, так? Гэта наша канцелярия. Короче, Кравцов заблоковал. Секретариат. Да. Почему я сейчас хочу сказать? Да, мы хотели показать, что Кравцов выбирали с порушениями, наши чальцы с мандатами заблоковали гэта решение, и выніку час минул, и все. Парадокс был тым, что пасля гэтых чальцы самі были незадоволены працай Кравцова, які не дали нам гэта пытанне агучыць. Вось. То бок я казав вам про то, что было непоразумение. Вось. Но як заўсёды наступает нейкая кропка, калі ўжо, ну, альбо трываць немагчыма, альбо ты разумееш, что ты можешь дзейнічаць по-іншаму. Ну, скажем так, гэты час цяпер наступіў. Но еще былі ж моманты такія. Я повторюся, что я не адразу атрымаў мандат этого дэлегата коаардынацыйнай рады. Фракцыя Воля атрымала 6 мандатаў по выніках выбараў, маё месца было 7-м. Пасля адзін з чальцоў Волі сышоў, вось, і я атрымаў мандат. Ну, дарэчы, таксама была цікавая перед гэтым были созвоны, где мне умоўно, ну, это же, конечно, все неофициально, потому что, в принципе, сама коаардынацыйная рада, мы можем сказать так, что мы на полуволонтерских початках, на волонтерских початках займаемся. Это у нас шмат якія моменты адбываюцца неофициально. Но мне были выставлены умовы, по факту, такие, что ты вось, ну, дзейнічай, але ж там нейкім толькі сегменце. А чаму так? Потому что у меня не склались от самого початку стасунки з некаторымі чальцамі Волі. Ну, напрыклад, чым вам не дагадзіў Кабанов? Так вось з Кабанов мы не склались стасунки. Ну, так вы уже говорите там уже все ж таки. Ну, так, ну что, ну, все ж, глядите, всех же гэтыя фракцыі, групы, якія ішлі на выборы, яны ж кампанаваліся там сярод знаёмых, сярод палітычных прыхільнікаў, сярод кагосьці. Я не збіраўся ввогуле ісці коаардынацыйную раду 3-го склікання, бо я быў коаардынацыйнай радзе 2-го склікання, я бачыў, як прапануецца праводзіць новыя выборы, я бачыў гэты хібы, я бачыў, якім механізмы адбываліся галасаванні, я бачыў, як цікаўнасць КР2 зніжалася, і ўсё менш людзей прыходзілі на гэты созвон, на гэты галасаванне, і якім чынам, напрыклад, было прынята рашэнне, што рашэнне коаардынацыйнай рады прымаюцца не большасцю галасоў, я кажу зараз про КР2, а прысутнымі, ты, хто прысутнічае. А я так на созвоне прысутнічал 10-20 чалавек, і вось эти 10-20 чалавек прымалі
рашэнне ад там я уже нават не памятаю, якая колькасць там была ў КР2. Ну атрымалася, што кожного разу прыдумаліся нейкія механізмы, якія спрыялі таму, што гэта КР працягвала існаваць. Напрыклад, пытанне зараз выбараў таксама. Глядзіце, тут же я шмат казаў пра гэты маніпуляцыі, якія чалавек недасведчаны ў палітычным жыцці, ў рэаліях, механізмах, методіках і не зразумее. Вось зараз былі выбары ў КР3. Все склаліся так званыя партійныя спіскі. Добра. І нам кажуць, вось глядзіце, у Чэхіі тая самая сістэма. Нават парламенцкія выбары ў іх адбываюцца па спісах. Ну так, давайте паглядзім на Чэхію, так, па партыйных спісах, але ж в працэсе галасавання у іх есть рейтинговая система. І вось чалавек, які стаіць напрыканцы спісаў партыйных спісах, ён можа быць за кошт рэйтынгу галасавання, бо магчыма ён папулярны сярод выбаршчыкаў, ён можа з апошняго месца перайсці на першае. У нас гэтая сістэма не прадугледжана. У нас Лактушка як і стаяў на першым месцы, так ён і стаіць. В спіске воля першым мусіў быць Кабанчук, дзеля асобы якога я і пашоў на выбары. Вось, хацеў падтрымаць яго. Кабанчук не здолеў, таму што ў ПКК палку Каліноўскага адбыліся пературбацыі, ім забаранілі займацца палітычнай дзейнасцю. І у нас на першае месца выйшаў Кабанов. А тады, калі ўжо фармаваўся спіс волі, у нас атрымалася, сышлось две групы. Асобы, якія мелі дачыненне да парамілітарнага руху, да якіх я належаў, і блогераў, якіх узначаліў Кабанов. Я ад пачатку не мог зразумець, чаму мы з блогерамі ідзем разам. Я задаваў гэта пытанне. Чаму? Навошта? Бо са спадаром Кабанова я меў калісьці стасункі. Я зразумеў, што чалавек не зусім дасведчаны ў нацыянальных справах, ён не разумее некаторыя моманты, як бы слабую мае нацыянальную арыентацыю. Напрыклад, быў эпізод на маршы ў Варшаве, каб не быць галасновым. Калі мы не так давно з ім перед гэтым пазнаёміліся, ён падышоў да мяне і запытаў, а што за бела-чорныя сцігі моладзевага руха палітычных, руху беларускіх нацыяналістаў рух. Я сказаў, што гэта рух беларускіх нацыяналістаў. А чаму бела-чорная, а чаму крыж там? Я кажу, ну гэта адсылка да бел-чырвонага беласцяга, да нашых сімваляў. А ён у гэты час вёў стрім, і ён кажа, ай-яй-яй, мае там падпісчыкі пужаюцца, хто гэта тут, фашыстах нейкія ходзяць, разумееце? Ну так трэба ж разумець, як бы, што адбываецца, дзе ты прыходзіш, каму ты паказваеш што. Ну, не ўсе ж могуць адразу разумець, для гэтага ёсць такі тэрмін, як как бы так, папулярызацыя, адукацыя і ўсё астатняе. Ёсць такі тэрмін самаадукацыя. Мы ў такіх умовах, калі ўсім людзям, а тым больш дарослым, трэба самаадукоўвацца. Вось. Ну, я працягну. І, карацей, цягам избірательнай гэтай кампаніі я меў дэбаты вось з дапамогай Еврорадыо, дарэчы, дэбаты былі ў мяне. І, напрыклад, быў такі момант, калі ў мяне былі дэбаты з Курэйчыкам, а Курэйчык даволі вядомая публічная фігура, я лічу. І я з дэбатах з Курэйчыкам шоў на роўных, нават перамагаў. А пасля я заўважыў, пасля ўжо зразумеў, ўсё ж такі на один голас, там, на 1% Курэйчык мне перамог. Я зразумеў, што не было ніякай падтрымкі з боку волі ад нашых медыйшчыкаў, так званых блогераў. Калі я задаваў спадару Кабанова пытанне, так а што ж такое-то, што адбываецца? Чаму вы не падтрымліваеце? Чаму вы час галасавання зацелі нейкую дыскусію? Чаму вы? Кабанов мне сказаў, што, аказваецца, яшчэ 9 гадоў таму паміж блогерамі было заключено нейкае пагадненне, што адзін блогер іншого не чапае. Я кажу, так слухайце, гэта было 9 гадоў таму, 20 год был пасля, а зараз мы ў выбарах, а ў выбарах мы все конкуренты, а не тое, што у вас нейкія есть межасабойчыкі блогерскія. Вось неяк з гэтага все і пашло. Вось. Ну і кажу, калі мне зараз аддавалі мандат гэты, мне сказалі, што як бы умова такая, а папярэдне Кабанов зрабіў так, што меня выціснулі з чатаў гэтага волі. Ён паставіў ультыматум, што калі вы не прыбіраеце кідышку, то тады я пойду і стану пазафракцыйным блогерам, дэпутатам, кім я зараз стаў, так? Вось. Мне гэта вельмі здзівіла, я кажу, так а як так? Ну чамусь у нас спадар Кабанов вельмі паважаны чалавек, аўтарытэтны, які я не магу зразумець. Я 2001 года ў палітычным руху. Спадар Кабанов прыйшоў з берасця з руху пратэстаў супраць будаўніцтва акумулятарнага завода. Якое дачыненне гэты чалавек мае да беларускай палітыкі? Ён мае досвед актывізма, досвед пратэснай дзейнасці, але ж крыху в іншых нейкіх рэаліях. Так, ён пасля мае турэмны гэты тэрмін. Гэта дадае вагі цяперашнім беларускім руху пратэстам. Але ж гэты спадар дазваляе себе выказванні, якія, ведаю, людзі, якія праходзяць турэмныя выпрабаванні, яны не дазваляюць себе просто так размаўляць, які ён размаўляе. Гэта, вы ведаеце, я зусім не збіраўся пра яго казаць, размова пайшла на яго. Ось. Ну, я, в прынцыпе, сказаў, што мне была цікавая дзіцячая адукацыя, тое, чым я і сёння пра што буду казаць. Я сказаў, што мне цікавая дзіцячая адукацыя, і, в прынцыпе, я далучыўся за гэты час да камісіі па адукацыі. Я заўважыў, што там людзі вельмі такія акадэмічна адукаваныя. Вось. І моя адукацыя дазваляе гэтым займацца мне, але ж я папросту па жыцці больш
актыўны чалавек, я такі папулярызатар, адукатар, ведаеце, а акадэмічная праца гэта не зусім маё. Таму я зараз з'яўляюся чальцом гэтай камісіі па адукацыі, але ж я зразумеў, што гэта, я не здолею там рэалізавацца, і гэта не зусім маё. Ну і зараз был ужо апошні такі штуршок, калі я зразумеў, што папросту як бы мне не даюць паўнавартаснай інфармацыі па таму, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе. Чамусьці хтосьці вырашыў, што мяне можна абмежаваць, і тады я проста задаю пытанне, а у каго і як мы можем параўнаць гэту палітычную вагу. Я разумею, што у меня палітычная вага большая, чым у тых людзей, які мяне там заціскаюць нейкія рамкі. Я прыняў рашэнне выйсці. Я, в прынцыпе, меў на гэта права. Вось такая... Ніхто ваша права не аспрэчвае, але калі ўсё ж таки разважаць у палітычным і стратэгічным сэнсе, пазафракцыйны дэлегат, депутат, там, як хочаце называйце, што ён можа дасягнуць, чаго ён можа дамагчыся. Що ж таки фракцыя — это пэўная колькасць людзей, якая там можа там прасунуць там на нейкіх галасаваннях сваёй, то, што іх не адзін чалавек, нейкія пытанні. Адзін чалавек што можа дасягнуць? Вельмі шмат можа адзін чалавек зарабіць. Дарэчы, вы зараз жа апошнія дні вы абмяркоўвалі учора з Анжэлікай Мельнікавай так званы кейс спадара Петрухіна, які падняў пытанне па рэзалюцыі па Машэнскаму. Так, ён зараз чалец фракцыі «Воля». Вось. Але ж ён сабраў подпісы дэлегатаў з іншых фракцый і вынес на абмеркаванне на грамадскае і каардынацыйнай рады і ввогуле на грамадскае абмеркаванне пытання па спадару Машэнскаму. Вось гэта зрабіў адзін дэлегат без падтрымкі фракцыі «Воля». Там, падаецца, толькі адзін дэлегат з «Волі» быў у гэтым спісе. 6 мінімальна подпісаў патрэбна. То бок ён агучыў тое пытанне, якое яго цікавіць. Тое самае я зараз магу папросту сярод чальцоў каардынацыйнай рады знайсці падтрымку, мінімальная колькасць 6 асобаў, папросту выношу пытанне на разгляд і дзейнічаю самастойна. Не прытрымліваюсь ніякіх рамкаў, ніякіх указівак, так бы мовіць. Дарэчы, выбачаюся, пытанне задае наш глядач, глядачка пад нікам мадамы. Падтрымлівае спадар Кідышка прапанову Пятрухіна наконт Машэнскага ці не? Я сёння размаўляў якраз са спадаром Сергеем Петрухіным на гэтую тэму. Я з ім раіўся, яго меркаванне запытаў, таму што да мяне звярнуліся беларусы, з якімі я камунікую. Напрыклад, далі мне інфармацыю ад тэлеграм-канала «Добрыя людзі» ці «Звыклыя людзі». Я зараз момант, каб я не пераблытаў. То бок, людзі, кажу, людзі гэта абмяркоўваюць, так? Людзі абмяркоўваюць, і ёсць менавіта не проста там Вася сказаў неяк, так? Вось, а звычайныя людзі, тэлеграм-канал «Звычайныя людзі», і яны звяртаюцца менавіта як выбаршчыкі. Яны кажуць, мы выбаршчыкі, і мы патрабуем давесці працэдуру до конца, таму што вы парушылі такі пункт. Ну, канешне, больш падрабязна вам скажуць гэта Сергей Петрухін, но я з ім у кантакце, я на яго баку, таму што мне падабаецца такі падыход, таму што я сам чымсьці такі. Я не юрыст, хоць у меня там адукацыя эканамічная, пасля гістарычнай магістратуры, я магу размаўляць юрыдычна правільным языком, а магу часам і пару ласкавых сказаць, разумееце? Сергей Петрухін такі самы. Ён ад сэрца, як бы, тое, што там было гэта паседжанне, ён, магчыма, занадта эмацыйна казаў. Вось, але ж, яму гэта баліць. Таму я на яго баку, гэта першае. Па-другое, я слухаў ужо пасля ў запісу гэта паседжанне і слухаў так, як я кажу, галопам па Европы. У меня склалася такое ўражанне, в прынцыпе, яму адмовілі досыць на законных падставах, так бы мовіць. Анжэліка Мельнікава сказала яму, што аформіце гэта ўсё патрэбнай форме, і тады мы ад вас гэта прымем. Сергей аспрэчвае гэта. Сергей кажа, што я не патрабаваў галасавання ўжо па факце. Я хацеў папросту даведацца меркаванне каардынацыйнай рады. Вось так ім было сказана. Вось, разумееце, агульна, ці за, ці проціў. Вось тое, што спадар пасля рабіў спадар Пракоп'еў таксама, такі крыху маніпуляцыі. Я зараз сыйду ў бок і не здолею патлумачыць, як гэта Сергей Петрухін. Так вось, і у меня нарадзілася тады думка, так а колькі ж можна адсылаць гэтых дэлегатаў каардынацыйнай рады, якія працуюць на валанцёрскіх пачатках, як я, напрыклад, я гэта паседжанне слухаю на працы. Вось стаіць моя телефон, а я будаўнік прыватны, я працую па ремонтах, я раблю працу і слухаю паседжанне каардынацыйнай рады. Разумееце, дзе я магу час знайсці ці ресурсы скласці юрыдычна правільны гэты дакумент? Так, можа быць, пры каардынацыйнай радзе трэба стварыць гэту службу, якая будзе дэлегатам дапамагаць з іх пытанню. Прыходзіць дэлегат, можа
каснаязычна неяк тлумачыць. Вось ёсць пытанне, вось хочу такую зрабіць рэзалюцыю, прапанову на меркаванне, дапамажыць юрыдычна дакладна гэта скласці. А вельмі лёгка, напрыклад, казаць прадстаўніцы, ну, зараз скажу, напрыклад, Анжеліку Мельнікову, прадстаўніцы блока Латушкі, які мае офіс Now, які мае юрыстаў, казаць пра складзіце пісьменны дакумент. Ну так я хочу нагадаць, што спадара Латушкі офіс Now на нейкія грошы існуе, грошы, якія былі выдзелены беларускім структурам на беларускую справу. Ну так, может быть, знайсці магчымасць і зрабіць такую службу, якая будзе просто дапамагаць складаць гэтыя дакументы, дапамагаць шукаць нейкую грантавую падтрымку. Ну, вось гэта моя прапанова па тэксце, па тэме. Вось. Так што я на баку Сергея Петрухіна, а што тычыцца таго эфіра, хочу таксама, бо пасля размовы да гэтага не прыйдзе. Вельмі тады так, не той, каб накінуліся, а вельмі так прыгожай мовай Сергея Петрухіна поставили, так бы мовіць, на месца. Сказали, что у нас нема доказаў, размовіў спадар Канырович, спадар Прокопіў, спадар Валер Мацкевич, што няма доказаў. Так ведаеце, у нас шмат у якіх пытаннях няма доказаў. Мы не маем доступ да дакументаў, да архіваў. У нас ёсць просто факты, што ёсць Машэнскі, які прыязджае ў Варшаву. Ёсць Машэнскі, які неяк выжывае ў гэтай сістэме, як Прокопіў казаў, што гэта вялікая, там так складана выжываць, так складана, разумееце, складана мне. Складана яшчэ камусьці, у каго разлік жыццёвага рытма ідзе ад аплаты за кватэру да наступнага месяца аплаты да кватэры. Разумееце, нам складана. Вось. А калі спадар Прокопіў, таксама я хочу заўважыць. Мне так, ведаеце, просто не хапае слова нават, як мне гэта задзела. Калі спадар Прокопіў распавядаў пра свае рэстараны, дзе да яго прыходзіла і Светлана Алексеевич и Наталья Эйсмонт, он так ацэнт зрабіў. Эйсмонт на французскі манер сказаў гэта прозвішча. Наташа Массандра приходила, ось, якая датычная до забойства Ромы Бондаренко, а не Наталья Эйсмонт, разумееце? Колькі можна заіскиваць перед гэтымі чыноўнікамі, колькі можна, як Латушка кажа, што яны нам падаюць сігналы, гэты чыноўнікі. Якія сігналы, якія чыноўнікі, як яны вам падаюць? Расставляйте, як бы, кропкі над і, так бы мовіць, так? Таму, конечно, я адказваюся, третий раз на пытанне, я на баку Сергея Петрухіна. І тое, што мы такія, может быть, не часам не пісьменна кажучыя, але ж за Сергея Петрухіна мне прыйшло ад звычайных людзей паведамленне. За блок воля, я ведаю, што блок воля ішоў па результатах партызанскіх галасаванняў, па партызанскіх чатах на першым месцы, а не блок Павла Латушкі, калі было пачатак галасавання. А пасля мы маем, што маем. Мы маем тут нейкае жыццё, я хацеў таксама пра гэта сказаць. Мы маем штосьці унікальнае в нашай гэтай диаспоральной политичной жизни. Бачите, могу и завернуть, могу и сказать. Вось, у нас атрымалася нейкая новая политичная генерация белорусская оппозиционная. У нас атрымалася сумесь чиновников с СЖОшниками. То вось блок Павла Латушки и рух за свободу. За свободу гэта рух Миленкевича был, пасля там был Олесь, памятаеце, як на прэзідэнта шоў такі высокі Михалевич і пасля Губаревич. Гэта НЖОшнікі, які ўсё жыццё жылі незразумела на што. На гранты яны жылі, так? Яны актыўна займаліся, яны стваралі візію дзейнасці, ездзілі на канферэнцыі. Мне нават, ведаеце, адзін раз беларуска званила з Брюсселя, моя добрая знаёмая, якая на той момант працавала ў фірме, ну, Брюссель гэта горад палітыкі, яна працавала ў фірме, якая займалася арганізацыяй туров, ну, палітычных дэлегацый. І яна мне запытывала, падкажы, як іх в отелі рассяліць, каго з кім можна пасяліць в одном номере, кого не, бо кто с кем сябруе, кто с кем не сябруе, разумеете? А мы в той час, это был 2006-2007 годы, я был зубрем, мы так умовно кажучи на баррикадах там замерзали, а их вырашаюць, якіх гатэлях сажаць. Так вось, яны, НЖОшнікі, стваралі заўсёды візію чагосьці. Ну, там шмат актуальных праблемаў, шмат праблемаў сучасных, той самы актывізм, там фемінізм, ёсць шмат карысных рэчы, якія яны робяць. І былі пласт чыноўнікаў. Весь час у нас падкрэсліваецца, што вось спадар Латушка, Артём Брухан і шмат іншых там, гэта былі чыноўнікі. І плюс іх в тым, што яны ведаюць сістэму, як яна працуе. Мы все ведаем, як працуе іх сістэма. Недавно был ролик прыняцця, адкрыцця лавачкі нейкай, скамеечкі ў Беларусі. 30 чыноўнікаў стаят, адкрываюць скамейку. Вось яны працуюць з сур'ёзнымі таксама тварам. То бок, з адной боку, НЖОшнікі, якія з сур'ёзным тварам незразумела на што жывуць, незразумела што робяць, з іншого боку, лукашэнкаўскія чыноўнікі. Зараз яны аб'ядналіся. Ну дзе ж мы, я і Петрухін, і хтось яшчэ, дзе ж мы выстаім супраць такіх сур'ёзных спадароў, разумееце? Ну вось. Таму, ну,
Я уже забылся, про что мы с вами. Ось, дарэчы, Віктор К пытается: вам не падаецца, что вы займаецеся мышынай вознёй, але не заўважаеце слона? У Беларусь завозяць ядерку, рыхтуюць да ролі проксі ў вайне з НАТО, вучэнні найвялікшыя абвясцілі, а вы паміж сабой кучубіцеся. Ну вы ж мне пытанне задалі, вы мне якое пытанне задалі, так курс нашай пайшоў. Я хацеў зусім... Прычым тут пытанне? Я вам пра тое, што ў нас адбываецца у вашай координацыйнай разе. Я хацеў гэта пытанне координацыйнай рады і майго пазафракцыйнага жыцця вынесці на прынканцы нашай размовы. Атрымалася, што гэта першы Кабанов яшчэ адкуль з'явіўся. Вездесушчы Кабанов. Пытанне вельмі добрае, дзякуй вялікі. Атрымаецца вярнуцца туды, чаго я хацеў пачаць. Просто вчора мне сябра мой адзін, я там зрабіў пост наконт спадарання нашай гэтай, ой, як трэба ж реально записывать імёны, вылетаюць з галавы. Вы выпустили спадарню зараз, якая у нас Шарэнда Панасюк. Шарэнда, так, Панасюк, Паліна Шарэнда Панасюк. Я зрабіў пост, сваё меркаванне выказаў, і мне вчора сябра мой там, веда, сидели разом на сутках. Не сказать, что сябры, але ж часам такие люди на все жыццё застаюцца. И он меня запытал: так якая твоя позиция? Не могу зразумець до конца. И я вырашыў так тезісно сфармуляваць, я быў на працы, не было мне часу. И вось я хотел эту позицию вынести у тезисы нашей размовы, бо все, что адбываецца вакол, все гэтыя слівы, правалы і гэтак далей, гэта, ведаеце, наступствы нейкага такога абмежаванага спісу падзей, якія ёсць галоўныя, а ўсё астатняе гэта такія частнасці. У нас с вами паўгадзіны размовы, вось гэта наступствы, і можна закапацца так, што пасля пра што размаўляў. Так вось, што я хочу сказаць, што я лічу самым главным, што зараз адбылося і адбываецца далей. Зараз самая галоўная падзея того, что было, гэта былі выборы прэзідэнта гэтага Лукашэнкі. Выборы прэзідэнта альбо выборы Лукашэнкі. Гэта асноўнае, што было, і што зараз нас прымушаюць забыць. Вось чаму прымушаюць забыць? Таму што мы ішлі да гэтых выбораў. Глядзіце, таксама, гэта ж, як той Гадуйкевіч сказал, што выборы пачынаюцца не калі абвяшчаюцца выборы, а выборы цягнуцца весь папярэдні тэрмін. Ну, маладзец Гайдукевіч троху ведае, як это працуе ва ўсім свеце. Так, вось. Яны ж працуюць. Так вось, глядзіце, выборы-то перенеслі, падаецца, на паўгады Лукашенко перенёс. Да нечакана ж это было, ці на 3 месяцы, ці на паўгады. А перед гэтым быў перенос военных гэтых вучэнняў паміж Беларусю і Расіяй. На мою думку, вся гэта шуміха з гэтымі выбарамі і з кандыдатамі, не з кандыдатамі, это все прикрыццё да грядущих гэтых вайсковых вучэнняў. То, што будзе Лукашенко, не выклікала ніякага сумнева. Гэта яго кандыдаты не варты нават ніякага абмеркавання, але ж мы чамусьці абмяркоўвалі Канапацкую, Гайдукевіча і ўсіх. І што ў нас атрымалася? То, што я крытыкаваў, стратегія 2025. Латушка, Ціхановская, вся іх каманда заклікалі людзей прыйсці на выборы. Супраць былі адзінкі: Пазняк, Вусаў, я, Кідышка, так? Вось, мне больш спадабалася такая стратегія ігнора, таму што стратегія байкота — гэта штосьці актыўнае. Гэта немагчыма было заклікаць людзей на байкот. Па факце, што мы атрымалі? Мы атрымалі байкот. Беларусы в асноўны дзень галасаванняў паказалі сваё сапраўднае стаўленне да гэтых выбараў. Байкот атрымаўся. І атрымалася, што вся наша гэта супольнасць дэмакратычная з такой вялікай колькасцю зламаных копіяў, доказаў нам, што трэба беларусам ісці галасаваць супраць усіх, яны апынуліся ў лужы. Меў рацыю Пазняк. Пазняк сказаў, што беларускі народ, калісьці даўно сказаў, там, за 3 копейкі не купіш. Беларусы разумныя людзі, яны дзе смаглі, яны праігнорылі. Яны паказалі гэтай уладзе, што яны. Латушка казаў, што тым, што прыйдуць на выбары, яны пакажуць. Беларусы не пайшлі сваімі справамі займацца, не прыйшлі в асноўны дзень. Атрымаўся байкот. І на дадзены момант я бачу у спецслужбу, у КДБ, у ўсіх гэтых астатніх структураў дзве задачы. Асноўная — гэта дыскрэдытацыя беларускай апазіцыі, якая знаходіцца за мяжой, таму што ў Беларусі мы нічога не маем. А ўжо як падраздзел, альбо можа нават і асобная задача ў іх ідзе дыскрэдытацыя Пазняка, таму што Пазняк сказаў, што будзе, яно адбылося які раз. Ён кажа, яно адбываецца. І ўвесь час вы паглядзіце, якую ў Фейсбуке дзе дыскусію не возьмеш, якую падзею б не закранули, все абмеркаванне скончыцца тым, што ага, а ва ўсім вінават Пазняк, які не перамог у 94-м годзе. Ва ўсіх. Ну колькі ж можна ўжо? Ну нават я спадарства заклікаю, калі вы пачуеце дзесьці такую размову, вы адразу прыглядайце з тых людзей, якія пішуць пра Пазняка, не перамогшы ў 94-м годзе. Піша агентура.
Ці ёсць, разумееце як, ёсць жа такія, там же ёсць градацыі, ёсць агенты ўплыву, то бок людзі, якія ўплываюць на грамадскія меркаванні. Некаторы палітык, якому, так бы мовіць, намекаюць на тое, в які бок пажадана інфармаваць аўдыторыю, ён інфармуе аўдыторыю, і пасля пачынаецца баталій паміж звычайных людзей, звычайных актывістаў. Шмат каму не дано бачыць вось гэтую карціну. Напрыклад, я лічу, што я бачу болей, але ж я таксама шмат чым не арыентуюся. Але ж ёсць нейкае пачуццё. Я да вас на размову заўсёды як бы выходжу на з прапанову размовы, калі я адчуваю, што вось па гэтым пытанні я штосьці магу сказаць. Я не прыходжу папросту кожнага дня там не напрашваць, хаця была спроба мне неяк з вами рэгулярна пачаць гэта эфіры, но я думаю, такіх у вас спікераў, як вы сказалі, вельмі шмат. Таму калі я адчуваю, што я здольны штосьці сказаць, я прашуся і прыходжу. Вось, напрыклад, выбары 20-го года. Глядзіце, вельмі цікавы увесь час на гэту бабарыку, мы таксама сходзім, бедны сидзіць там, не мае ніякай сувязі з тымі людзьмі, які зараз тут ім прыкрываюцца, той самы Красоў прыходзіць бабарыканец. Был жа адзін комент, што бабарыка выйдет і выганіць Красова к чарцям, так, за яго меркаванне, так. Вось. Но глядзіце, бабарыка ўплывал на вялікую колькасць людзей. А чым уплывал? Сваім статусам, тым, што ён банкір, тым, што ён такі разважлівы. Людзі любяць такіх людзей, разважлівы, спакойны, не суеціцца. Я шчыра зайздрочу тым людзям, які прывозяць да вашу студыю, сидзяць неспешна, прамаўляюць, і я здзіўляюсь заўсёды, у іх жа хапае часу прамовіць, што ён хацелі. У мяне ніколі часу не хапае. Я заўсёды кажу хутка, таму што шмат чаго і сказаць. Але ж цікавая заканамернасць. Бабарыка шмат рабіў такіх праколаў, такіх, напрыклад, калі казаў, што у нас будзе сумесная валюта з Расіяй, расійскія грошы. І гэта было на наступны дзень пасля таго, як ён в інтэрнэце сабраў 10 000 гэтых подпісаў, дабраў на ініцыятыўную каманду. Я таксама ў гэтую групу тады патрапіў, бо я хацеў фігу Лукашэнкі паказаць. А пасля, калі на наступны дзень ён кажа, што будзе агульны расійскі рубль, усе свядомыя гаспадарства на дыбах, як гэта так. Я пайшоў пасля свой гэты, забраў гэты дакумент, не хацеў я удзельнічаць у гэтых групе, але ж бабарыка ніяк это не тлумачыў. Тлумачылі, яго каманда тлумачыла. Тлумачыла, казала, вы не то зразумелі, ён не то імя на увазе. Што бабарыка не казаў, заўсёды яго каманда казала, вы не так зразумелі. Асноўны хейт в бок Пазняка ад каго быў? Ад бабарыканцаў. Я лічу, што калі чалавек, такі як бабарыка, ці хтосьці іншы, ідзе на прэзідэнцкую гонку і меціць на пасаду, ён мусіць разумець палітыку, якая была перед ім. А Пазняк это яркі прадстаўнік, самы яркі прадстаўнік як это новачэснай, навейшай беларускай гісторыі. Так? Вось. І тое, што прадстаўнікі руха там за свабоду, ці каго там бабарыка узначальваў, не за свабоду, бабарыка хто? Страна для жыцця, гэта Сергей у нас быў. Добра, неважно. Тое, што падначалены, так бы мовіць, палітыка дазваляе себе абразы ў бок палітыка, які внёс неацэнны клад развіццё Беларусі, тое, што сама Беларусь незалежная як такая існуе. Гэта сведчыць пра тое, што папросту чалавек не можа, не кіруе сваімі падначаленымі, і значыць, гэты чалавек сам не разумеет, пра што ідзе размова. Так вось, я про тое, што кажу, што весь гэты хейт, все, што ідзе в бок Пазняка, гэта кажа о палітычных лідарах. Вось. Я не магу, ведаеце, слаба магу уявіць нейкую Літву, дзе хтосьці штосьці скажа непаважлівае пра Ласбергіса, так? Ёсць гуру палітычнага жыцця, в якіх бок нічога не кажуць. У нас все наши дыскусіі, вся наша культура сыходзіць на тое, што Пазняк вінаваты ў тым, што прайграў у 94 годзе. Вось пытанне Паліны. Вы мне пытанне не задаеце, вы ж ведаеце, я буду казаць без нема пытанняў, ёсць. Пытанне Паліны вельмі такое небяспечнае, таму што можна закрануць такие нейкія, ведаеце, абразіць можна чалавека, можа пакрыўдзіць, таму што чалавек адсидзеў, пакутаваў, так. Але ж тое, што кажа спадарня Паліна, яно цалкам укладваецца ў праграму дыскрэдытацыі з асобы Пазняка. Глядзіце, што яна в тэксце дакладна сказала на прэс-канферэнцыі. Дзякую ўсім, хто мяне падтрымліваў лістамі і там перадачкамі, там нейкі так падзякувала. А про то, які ўклад зрабіў Зінон Пазняк, я не ведаю. І смех у зале. І, дарэчы, гэты ролик показала Еўрарадыо. Еўрарадыо показала. Ну, ролик же можна скампанаваць по-разнаму, так? Паліна нічога, в принципе, в асобу Пазняка не сказала. Яна сказала просто, што не ведае про яго ўклад. Ну, вось эта реакцыя грамадства такая, што, ага, Пазняк сказал, так Пазняк сказал. Пазняк публічна зрабіў заяву. Попросіў Лукашенко публічна выпусціць яе. Впісаўся за яе публічны чалавек, ну, які, як бы, адзін з галоўных нашай апазіцыі. Якая, дзе падзяка? Дзе што? Не, ідзе высмейванне. Пасля цікавая вельмі рэч. За санкцыі выступае Латушка.
Латушка былы чыноўнік, кажа пра нейкія знакі з боку чыноўнікаў. Вось. Пазняк выступае супраць санкцый. Пазняк выступае за тое, каб выратаваць людзей. Чамусьці у нас кепскі Пазняк. А Латушка, які прапановвае санкцыі, то бок калі Паліна выказваць за тое, што санкцыі гэта добра, атрымліваецца гэта прыхільнікі гэтых санкцыйных мераў, значыць добра ў нас палітыкі, так? Но яны ж нічога не кажуць пра вызваленне палітвязняў, тэарэтычна кажуць, а Пазняк кажуць такія простыя рэчы. То бок мне падаецца, ведаеце, я сам зараз вам тлумачу, я сам забытаўся, хаця як калі шоу у меня все было структуравана. А звычайнае такое асяроддзе, звычайныя людзі, якія не цікавяцца, яны ввогуле забытым, ну іх уже дезарыентацыя полная ідзе. А гэта все вядзе да дыскрэдытацыі апазіцыі. Паглядзіце. Вось мы выпусцілі Шарэнду гэту Панасюк Паліну. А што яна кажа? Яна кажа працягваць ціск і санкцыі. Санкцыі, якія заганяюць Беларусь у абдымкі Расіі, супраць іх выступае Пазняк, каб адарваць Беларусь ад Расіі. Не, давайте працягваць санкцыі. Бачыце, вы заблытались? Я не заблытаўся, у мяне ёсць выдатнае сваё меркаванне на гэты конт. Я не хацеў бы зараз паглыбляцца пра тое, што працуе, не працуе санкцыі. Я напісаў Лукашэнку, ці звярнуўся до Лукашэнку, і ён мяне паслухаўся. Я можа таксама дзесьці там штосьці ціхонька сказаў, а можа там праз Бога пашоў сігнал і таксама пачулі. Хто дакажа, што? Цікава, вы адказалі. Вось што, глядзіце, прыхадзіў да вас пардар Латушка. Пазняк его крытыкуюць. Крытыкуюць его прапановы, его стратэгію, і ўсё. Вы задаеце пытанне, Латушка, падаецца, я не пераблытаў, у вас же ён быў. Што вы адкажеце? А спадар Павел кажа: а я не буду нічога адказваць, я сваімі дзеяннямі дакажу тое, што я раблю ўсё на карысць Беларусі. То бок Пазняк крытыкуе канкрэтна яго дзеянні, не яго як спадара, чалавека, а яго дзеяння. На гэта Латушка кажа: я нічога адказваць не буду, я буду працягваць свае дзеянні. І нічога не адказаў, разумееце? Ну вось я так не ўмею. Мяне запытваюць пра Кабанова, я адказваю пра Кабанова. Я магу вам таксама ўсяк віцейвата. Але ж вось там людзі сядзяць, яны ж все бачаць. Альбо па справе чалавек кажа, альбо лабуду нейкую, так? Я стараюся так больш канкрэтыкі. Ну, і вам сказаў, галоўнае то, што зараз адбываецца, гэта спецаперацыя КДБ спланаваная з этапамі, з выканаўцамі. І ўсё гэта, то, што зараз адбываецца, дзеля чагосьці. Магчыма, Зеленскі зараз агучыў пра гэта 15 дывізій, пра гэта 150 тысяч асобаў. Магчыма, вось зараз яго-то пачулі. Тое, што прыхадзіў Сергей Гідышка да вас на выбары, там, паглядзіце, у меня ёсць на радыёрацыі мае паслявыбарныя каментары про тое, што адбываецца, і глядзіце на гэта вучэнне. Ну гэта ж дзесьці там пачуюць 10 тысяч беларусаў, які меня слухаюць. А калі Зеленскі сказаў, ось уже задумаліся, так? Пытанне, для чаго гэта сказаў Зеленскі? Для чаго зараз украінскія палітыкі шукаюць контакты з беларускімі палітыкамі дыаспоры? Чаму раней мы былі непатрэбныя, разумееце? Зараз пашлі іншыя працэсы зусім. Я ж вам казала про тое, што каманда Ціхановская адрываюць увагу беларусаў ад геапалітычных працэсаў, якія цягнуты Беларусі. Нас канцэнтруюць на выбарах Лукашэнкі, на гэтых кандыдатах. А тое, што зараз прыходзіць Трамп, і зараз пачнецца тое, што зараз і пачалося, ад гэтага увагу адзіраюць. А зараз нам будуць казаць, вось была там канферэнцыя гэта па бяспекі, паглядзіце. О, дарэчы, была канферэнцыя Касцюшкі гэта, так? Вось. Цікавы момант. Я паспрабаваў там данесці гэту думку, ну, не асабліва хто ее пачуў. На гэтай канферэнцыі польскія прадстаўнікі сказалі, што справа Касцюшкі не скончана. Вось. Згодзін. Глядзіце, Касцюшка, Анджей там наш тут Беневентура, так? Ён же, калі адвучыўся вайсковае вучэнне, ён прыйшоў у войска літоўскае. І для яго не знайшлось вакансіі. Тое, што мы ведаем Касцюшку як фігуру такую гістарычную, гэта чалавек уже кіраўнік паўстання на Рэч Паспалітай. А ён прыйшоў у войска, месца не знайшлося, ён паехаў ва Францыю, паехаў у Штаты, стал героем, і героем вярнуўся ўжо, і все, вось мы ведаем такого. Вось у нас едуць Ціхановская, Латушка. Дарэчы, я не ведаю, як гэтыя чальцы, гэта УКР туды трапляюць. Меня там чамусьці ніхто не кліча, я не ведаю, як тэхналогія адбываецца, як патрапіць на гэтай канферэнцыі. Мне ніхто не запрашае. Вось яны едуць, прысутнічаюць там з боку Беларусі. Ну, а калі мы, як чальцы паспалітага ўрушэння, вайсковай сілы, так як Касцюшка калісьці прыйшоў да войска, да Ліцвінска, ён прыйшоў, а для яго не было там должнасці афіцэрскай, ён паехаў далей. Мы
чальцы ПР прыязджаем да Ціхановскай, кажа, мы ёсць вайсковая сіла, а Ціхановская нам кажа, все цудоўна, грошай не маю, ідзіце там самі себе займайцесь. Мы былі такія же касцюшкінцы, які не запатрабаваны, разумееце. А вось зараз нашы гэты дзеячы прыязджаюць, калі ўжо палякі шануюць гэтага касцюшку, калі ўжо палякі з ім воевалі, так і мы воевалі, толькі в той момант, калі ён быў малады, ён нікому не быў патрэбны, і мы нікому патрэбны не былі. Зараз Беларусь падыходзіць да такого моманту, калі патрэбна сіла. Украіну, якая мае сілу, ніхто не бере ў разлік. Што казаць пра Беларусь? Што мы можам ввогуле? Што гэта апозіцыйныя сілы могуць? Латушка сидит на нейкай канферэнцыі і кажа: я не прашу вас даць мне Абрамс, я прашу вам даць вас палітычныя рычагі. Ты у нас запытаўся? Ты что значит? А нам патрэбен Абрамс, нам патрэбен гэты Абрамс даць каліноўцам, так? Вось, а не нейкія палітычныя рычагі. Вось. Дарэчы, зараз уже існуе такое меркаванне, што я в адным каментары таксама выказваў, што там, дзе прыходзіць офіс Ціхановскай, справа разваливается. І зараз існуе уже такое меркаванне, што яны настолькі уже нагадзілі ПКК, што фактычна ПКК можа і не існуе уже, разумееце? Ну, такое есть меркаванне. Я просто, то есть ПКК, які са свайго боку прынцыпова не камунікаваў некалькі гадоў з офісам, оказывается, сейчас разваливается за офіса. Бо пачаў з імі існаваць, бо пачаліся гэтыя выбары, ціснулі папярэдняе руководство. Я вам кажу тое, што мне прыходзіць інфармацыя ад тых людзей, якія в Украіне, якія воююць фактычна, разумееце. Я стараюсь зараз, вось нават вчора па пытаннях палізняволеных, вот то, што я выказваў пра Шарэнду, я вельмі лёгка ад себе штосьці казаць, ад чалавека, які зараз, я все ж таки тут уже вышнай рэчаіснасці. Вось. Мы пра ПКК скончылі, я просто сказал, што ёсць існуе такая думка. Пра палізняволеных я хочу вам сказаць, я перадаю слово чалавека палізняволеного, які не так давно вызваліўся, які таксама меў падаўжэнне тэрміну, і ён сказаў, што людзі там у турмах, вось, яны заряжаны на пратэст, яны свядома нават ідуць на гэта падаўжэнне, калі ім накідваюць. Бо быў такі выпадак, напрыклад, калі адзін чалавек разбіў там шкло у начальніка гэтай гаспадарчай часці ў калоніі, так? Ему накінулі 2,8 год. Вось. І ён свядома на гэта ішоў. То людзям накідваюць год і год. Але ж калі Паліна зараз выйшла, мы пабачылі, як ламаюць людзей. Не кожны чалавек можа свядома пайсці на то, што яму накінуць яшчэ год, і там яшчэ год. Хтосьці мае дзяцей, хтосьці іншы ўзрост, хтосьці здароўе. Вось. І ён кажа, што людзі свядома ідуць і людзі заряжаны, потому што яны веряць, што тыя, хто тут, працуюць дзеля таго, каб іх вызвалі, і каб як бы скончыць працу. А скончыць працу, што это значыць, што? Это вызваліць Беларусь, прыбраць Лукашенко, то бок даціснуць. Людзі впадаюць в расчараванне, калі яны бачаць, што тут адбываецца. Вось што сказаў там спадар, пытанне было пра мышыную возню, так? Вось. І калі зараз, напрыклад, все ж таки весці перамову з Лукашенкай, каб была взамен на санкцыі вызвалення палізняволеных, усіх вызваляць усіх, спыняць рэпрэсіі. Вось у такім выпадку гэтыя людзі згодны, каб былі перамовы, разумееце? Вось так, меркаванне палізняволенага. Можа быть. Дарэчы, вось быў такі цікавы каментар, зараз я яго знайду. Антон піша: хорошо ли справляется агентура в оппозиции с работой на разрушение всего, что может создавать угрозу режиму, создавая хаос внутри дымсил? Вельмі добра спраўляецца агентура. Вось, паспаліты рушэнне таму прыклад. Што там на цяперашні момант адбываецца, я не ведаю. У вас ёсць спадар Бульба, які вам на гэтае пытанне адкажа. На той момант, калі я быў, я спрабаваў, каб прысутнічаў палітычны складнік у паспалітым рушэнні. Я ж тады вайшоў у склад КР-2. У меня былі вялікія непаразуменні з паплечнікамі, таму што хлопцы казалі: нахера нам тая палітыка? Это мягкі варыянт, такі кажу, так? А я казаў: хлопцы, вы ж тут все апынуліся пасля 20-го года. 20-й год гэта і быў палітыкай, так? І, значыцца, усе мы чымсьці прычыніліся да гэтага, і я упэўнены, што ёсць не толькі вайскоўцы, а ёсць тыя, хто з'яўляюцца палітычнымі актывістамі. Это зараз папросту яны трэніруюцца, вось, і з іх можна стварыць палітычны актыў, стварыць палітычны блок. Напрыклад, па гісторыі мы маем прыкладаў шмат. Самы блізкі гэта УНА-УНСО. Гэта украінскія структуры, якія мелі палітычныя прадстаўніцы і вайсковы блок. Яны сталі пасля касцяком УПА, Украінская паўстанцкая армія. Вось. Былі вялікія дыскусіі, а дыскусіі выматваюць. Вось, дыскусіі часам ты лічыш губляеш на іх час, а пасля разумееш, што гэта проста такі шум, ведаеце. І пасля, калі ўжо пачалося, я ж, ведаеце, як сышоў, тады я да вас прыходзіў, спрабаваў патлумачыць, чаму я сышоў з паспалітага рушэння.
пасля як на адным каментарі было прапісана толькі на 15 хвіліну стаў зразумець аб чым размова. Так і я і сам калі пачаў слухаць, я думаю, ну я ж не магу патлумачыць вось наўпрост як ёсць. Але ж вельмі добры прыклад, гэта арганізацыя, гэта байпол тое што была, так? Згадайце, спачатку сышоў Андрей Остапович, нічога не тлумачыўшы, пасля сышоў Талерчык, Олег Талерчык, ужо патлумачыўшы прэтэнзіі, пред'явіўшы Азарову, яго ніхто не падтрымаў. І выніку арганізацыя развалілася, таму што тое, што пра што спачатку не сказалі, пасля агучылі, пасля высветлілася. Выйшла все, што тварыў спадар Азаров. Арганізацыя раздваілася, Азарову пред'явіла прэтэнзія ад Координаційная рада, все роўна Ціхановская пакінула Азарова, які ў выніку заваліў план перамога, а зараз ось апошні я бачыў у Фейсбуке, ён накатаў вось такі пост і выкрывае Ціхановскую як неэфектыўную кандидатку, менеджерку, там все стотне. Азаров, разумееце? Вось штосьці падобнае адбываецца ва ўсіх беларускіх арганізацыях. Просто выносіць гэта, апублічыць гэта. В адным інтэрв'ю я тады сказаў, калі яшчэ быў в ПР, што я адчуваю вельмі моцны ціск, такі вось палітычны, і нават крытыку ад сваіх хлопцаў я пачуў, які ціск, пра што ты кажаш? А я не могу так сказать открыто, что, хлопцы, вы не разумеете до конца. Ну, хотя в своих интервью я давно казал, что громадство наше на прызе. Праз 5-10 год разумения того, что зараз адбываецца. А момент будзе упущены. То трэба як бы ловить вот это нерв, разумеете? Вось. А тое, что нема ніякай эффективной дзейнасці, тое, что уже прошло 5 гадоў, тое, что Лукашенко абраўся на новый термин, сам себя абраў, конечно, але ж до гэтага часу сидзіць на сваёй пасадзе у нас не створана самае галоўнае, што баяўся Лукашенко, а Лукашенко баяўся мілітарнага руху, які можа яму супрацьстаяць. Таму такая ўвага да каліноўцаў, да паспалітурушэння, да всех гэтых структур. Гэта не было створана. І вось гэта сведчанне таго, што эфектыўна вельмі працуе спецслужба, таму што самы галоўны чыннік, які мог дазволіць перамагчы Лукашенко, не был створаны. Усё. Ну, іншых доказаў мне не будзе, ні дакументальных, ні ніякіх. Это просто такі аналіз таго, што адбываецца. Ну так, далей шукаць вінаватых не будзем, але вам не падаецца, што ўсё ж таки у парадігме как бы немагчыма дзейнічаць, калі вакол усе агентуры суцэльныя? Не ўсе. Ну, трэба шукаць просто паплечнікаў, і гэта мусіць, может быть, 1-2 чалавека. Дарэчы, колькі у нас... Ну, 1-2, я так разумею. Это Павел Усаў і вось Сяржук Кідышка. Да, вот. Два асноўных паплечніка Пазняка. Колькі часу яшчэ? У нас не так шмат часу, 15 хвілінаў максимум. Дзякуй, што вы падвялі да гэтага пытання. Я нават себе тут галочку не паставіў, просто таксама разважаў, як я люблю казаць, што было, што ёсць, што будзе, так? Вось. Я казаў наш Владимир Караткевич, рабі нечаканае, рабі як ніхто, і тады ты пераможаш. Вось. Я таксама думаў, што папярэдні раз я вам сказаў, што прыходжу да высновы таго, што трэба штосьці сваё рабіць, так? А сваё рабіць, як вы кажаце, Кідышка, Усаў, Пазняк, усё, так? Не ўсё. Наши структуры дэмакратычныя, гэта так званыя, я не ведаю, як назваць, я кажу конкретно памятаю, структуру Ціхановскай, Лукашенко, яны спрабуюць, так як яны фінансуюцца ад замежных партнёраў, яны спрабуюць і гуляць пад правілах замежных партнёраў. А там што? Там выборы, там структуры, там мандаты, гэта ўсё. Но мы ж не ў той сітуацыі, мы змагары, мы ў змаганні. У нас гэта, скажем так, канцелярізмы гэта, яны да нас не пасуюцца. А калі мы пачынаем гэту бюракратыю закапвацца, то мы губляем саму сутнасць. Нас людзі не разумеюць, што тут адбываецца. Вось. І вось глядзіце, зараз былі выборы в Координаційную раду. На выборах удзельнічалі, падаецца, 260 асобаў. Не памятаю дакладную лічбу, 260. Все гэтыя людзі, якія пашлі на выборы ў Координаційную раду, все атрымалі па 4 крымінальных справы. Як у народзе кажуць, 4 крымінальных справы табе ў плечы. Так? Вось. Выніку мандат атрымліваюць 80 чалавек. А тыя ўсе астатнія, ну, дзякую вам, што папрысутнічалі, што паўдзельнічалі, што падтрымалі. Працягвайце дальше, там, не ведаю, што, працаваць на сваё жыццё. Кожнаму па 4 крымінальных справы да пабачэння. Ніякай падзякі на публічны людзям за тое, што паўдзельнічалі, за тое, што прынялі ўдзел. Былі абмежаванні па гэтых гендерных квотах. Я ведаю, што выпадкі, калі мужчыны з гаспадарства не магло прайсці на выборы, таму што не маглі папросту знайсці жанчын. Навошта былі гэтыя гендерныя квоты выдуманы в эміграцыі? Мы ж не ў Беларусі, дзе 9 мільёнаў. У нас ніхто не абмежоўвае жанчын пры іх жаданні удзельнічаць у палітычнай дзейнасці. Запрашаем. Ну дзе ж толькі жанчын-то набраць? Вось. Добра. На маю думку, я бы взял, вось што зрабіў.
все гэты 260 асобаў, якія пайшлі на выборы, я бы просто сказал: все, прызначаю вас координацыйнай рады. То гэта люди, якія пашлі уже на рызыку, уже атрымалі по 4 криминальных справы, разумеете? Не нужно, не патрэбна болей выбораў. Вось покажите гэты протопарламент, калі вы будете паміж актывістаў займацца. А яны на гэта не могуць пайсці. Чаму? Таму што папярэдняя КР2 была вось такімі самапрызначэнцамі. Як яны пасля крытыкавалі асноўнае, што прыдзеляли Егорову. Вы самі себе прызначылі. Ну так давайте, сотні тысяч беларусаў выехалі, і чамусьці самапрызначэнцаў гэтых некалькі сотен. Гэты людзі як это свядома пайшлі на тое, што вось у дадзены момант по 4 крымінальных справы. То бок людзі маюць грамадзянскую пазіцыю. І я хацеў просто заклікаць, таму што, глядзіце, каб ствараць структуры эфектыўна адразу, трэба мець фінансаванне, трэба мець досвед, трэба мець разуменне, а я нічога гэтага не маю. Ну, я маю увагу пра ресурсы. Досвед я маю, пазіцыю маю. Я хацеў просто заклікаць, запрапанаваць гэтаму гаспадарству, якое ўдзельнічала выбар координацыйную раду, усе гэтыя астаўшыся ад 260 асобаў гаспадарства, выходзіць са мной на контакт, праз мой Facebook мне шукаць, і давайте з вами будзем яднацца ў нейкую палітычную партыю, нейкі рух. Вось. Прынцыпы я заклаў бы ў гэта саюз такі, я бы заклаў тыя, якія ў нас былі па спалітым рашэнні. Не істотна, на якой ты мове размаўляеш, на беларускай ці расейскай. Не істотна, якія ў цябе палітычныя погляды. Заўсёды все роўна кожны парламент грунтуецца на тым, што там прадстаўнікі ёсць розных поглядаў, розных плыняў, яны паміж сабой дамаўляюцца. Вось. Калі б вы адбываліся выбары в КР-3 і было бачна, што выбарчая кампанія недасканалая, незразумелая, магчыма, будуць фальсіфікацыі. Павел Вусаў прапанаваў правесці беларускі кангрэс, дзе б сабраў бы прадстаўнікоў беларусаў дыяспор з розных краінаў. Я падыходзіў да спадара Латушкі, калі былі дэбаты на Белсаце, кажу: так зрабіце гэты кангрэс. Спадар Латушка кажа: давайте паглядзім на вынікі выбараў, пасля будзем вырашаць. На выбарах ён бере большасць, навошта яму нейкі кангрэс. Давайте, магчыма, у перспектыве атрымаецца правесці нейкі кангрэс. То бок гэтых людзей палітычна актыўных, іх куды іх по боку да наступных выбараў координацыйную раду, альбо ідзіце себе там у Гданьск, ва Вроцлав умоўна, едьце там, працуйце на будоўлю себе. Я заклікаю гэтых людзей пісаць мне, будзем размаўляць, будзем дамаўляцца, па меры магчымасці будзем яднацца. Вось, гэта мой такой заклік. Ведаеце, я ж не ствараю нейкую, я ж не ёсць, я зараз нават пазафракцыйны дэлегат, так? Вось я маю свабоду зараз в адрыве ад фракцыі волі, ад координацыйнай рады заклікаць, стварыць нейкі рух, можа ён стане альтэрнатывай координацыйнай радзе, можа просто я шукаю нейкіх паплечнікаў, і з кім пасля можна штосьці стварыць. Побачым. Пра далейшыя планы магу? Да, давай. Ну, тут пытанняў таких нема, людзі выказваюць свае там, меркаванні, не ўсё тут как бы вартая тэмы азначыць. Ну, а калі хочаце, вось просто по тэме. Яўген піша: Пазняк не толькі прайграў у 94-м, але і нічым не дапамог беларускаму грамадству за ўсе гады пасля 94-го, хаця нібыта ведаў усё пра Москву. Калі я зараз адкажу на пытанне, размова пойдзе ў нас зноў іншы бок, у нас засталося з вами 10 хвілін. Я казаў ужо, калі падымаецца нейкае пытанне, ва ўсём вінават Пазняк, якога не абралі 94-го. Ну, а калі заходзіць з другога боку і слухаць вас, то ва ўсім вінавата Ціхановская. Разваліла ўсё, нават полк Гастуся Каліновскага. Вы ведаеце, што ва ўсім вінават Лукашенко? Вось, гэта першая прычына. Ну, а пакуль што цягаем за чубы адзін аднаго мы тут, а не Лукашенко. Пыталі пра агентуру. Давайте рабіць гаспадарства таксама выснову, глядзець на справы. І па справах часто бачна. У нас, што, я скажу так, я ж, бачыце, зараз, я тады з вами жартаваў, а калі я слухаў Петрухіна, я такі подумаў: о, так я еще не самый злостны дыскредитатор координацыйнай рады. Там же ёсць за дыскредитацыю координацыйнай рады. Его нават папереджвалі, калі был гэты эфир, што мы можем это прибраць. Его ж прыбралі з эфіра тады. Я б не хацеў, я шмат каго ведаю з гэтых людзей, не хочу з ім уласна стасункі сапсаваць, выказванні сваімі, але ж ўсё ж таки ёсць тут у палітычных структурах дзейнасць дзеля дзейнасці, паседжанне дзеля паседжанняў, а выніка няма. Глядзіце на тых людзей, якія даюць вынік. Калі па меркаванню спадара Яўгена Пазняк не прынёс выніка, то гэта суб'ектыўнае меркаванне спадара Яўгена. Вось, у меня іншае меркаванне. Ёсць справа чалавека, ёсць палітычны капітал, ну і гэтак далей. Пра планы. Глядзіце, што. Пра тое, я тут хацеў пачытаць вам праграму гэтай волі былое, а кожны жадаючы на сайце координацыйнай рады знойдзе праграму волі. І я просто казаў, што адно з таго, што мне задавальняла, то што гэта воля не прытрымліваецца праграмных абяцанняў. Абяцаў рабі, хоць штосьці рабі ў гэтым кірунку, так? Вось. І там вялікая была такая ўвага, сказана, беларускай адукацыі, як бы беларушчына. Ну, гэта зразумела, што гэта такія
ну, вельмі шырокія паняцці, і можна сказаць, што я размаўляю па-беларуску, я ўжо раблю ўзнёсак беларусчы. Ну, конечно, гэта не так. Трэба рабіць больш канкрэтнай справы. Я тесно зараз звязаны, і в Беларусі был звязаны са спартовым клубам «Волата». Гэта наш клуб в Варшаве. Віталій Рак, кіраўнік. У вас вось на днях ён будзе, бо мае шмат цікавага, што распавесці. Вось. І зараз... Я б хотел, я попросил бы вас там в канале выставить спасылки на... Да, есть уже выставлены спасылки на сбор на дапамогу дзецям палітвязняў и падтрымка спартового клуба «Волат». Да, я хочу просто, каб не было так, что, ну, например, пасля не было комментариев, чарговый раз гэта кідышка пришел, штосьці наговорил и справу ніякую не зрабіў. Гэта як посыл хейтерам, як посыл просто грамадству, як посыл тым, хто кого я запросил за мной об'яднацца з тых беларусаў актыўных. І я хочу показать, что есть уже магчымасць вось адразу зрабіць нейкую маленькую справу, якая можа перарасці. Вось это збор, які попросил. Вот что робіць Віталій Рак. Ён, нарэшце, я дакладна гэта ведаю, ён хадзіў на сустрэчу с Латушка, с Сахачиком на той момант, Азаров там быў, не памятаю, Ціхановска, Блаціне. Ён прыйшоў, сказал, что я Віталій Рак, я буду клуб спартовы рабіць, мне патрэбна дапамога. Клас, всім так спадабаўся, энергічны, беларускамоўны. Чым ему дапамаглі? Нічым не дапамаглі. Чалавек сам шукаў сродкі, адкрыў тут клуб, трэніруе беларусаў ад маленькіх для дарослых, каратэ, муай-тай, шахматы, уваходзіць федэрацыю польскую шахматны клуб, піша заявкі на грантавую падтрымку. Вось. Прапагандуе беларушчыну, прапагандуе ідэю міжмор'я, то бок саюза Беларусі, Украіны, прыбалтыйскіх краін, так? Гэта робіць адзін чалавек і некалькі паплечнікаў. Вось зараз у іх быў спартовы лагер, яны вывозілі людзей. Дарэчы, таксама ён сказал, што пакуль у беларусаў няма гэтай традыцыі. У палякаў уже традыцыя, калі ёсць дзіцячыя канікулы, дзяцей вывозяць на кожныя канікулы. У нас лічыцца канікуламі толькі летнія канікулы. Вось. А зімовыя як бы так. І яны зараз зрабілі лагер, павезлі ў Карпаты дзетак, і мы все ведаем, есть Наста и Ваня Коваленко. Вось, детки, я бы сказал, ведаете, в Советском Союзе любили казать про детей полка, памятаете? А у нас есть дети Варшавы. То есть это детки с подарня, якую не так давно лукашисты выпустили из тюрьмы, с подарня с Пинска арестовали батьку, арестовали жонку за удел в протестах. Их бабуля, и она так и назвала бренд свой «Оденья бабуля». Бабуля вывезла этих деток в Польшу, еще установила еще 2 детей, у ее 4 деток. Вось. И, конечно, человек не мае сродкі адправіць ребенка на спартовы лагерь. Был абвешчаны збор, не дабралі по гэтаму збору, падаецца 900 злотых, то бок спадарства. Віталь на гэтым нічога не зарабляе, ён папросту павёз дзяцей, каб яны, ну, атрымалі паўнавартасны адпачынак, разумееце? Трэнерскі штаб з гэтага нічога, але ж трэба заплаціць за лыжы, за пад'ёмнік, за турбазу, за харчаванне. Вось. Зараз яшчэ збор гэта не закрыта, 900 злотых патрэбна. Паглядзіце, пашукайце інфармацыю. Ну вось ёсць спасылачка пра гэты збор, дзе дапаможам дзецям палітвязняў. Вось, калі ласка, зайдзіце. Тут невялікая сума, 3-400 трэба, амаль 2000 собраная. Я думаю, что можно, ну, как бы так, трошечку поднапружиться, по одной каве у день не допить у Грин-кафе. И, так, я просто про что? Калі хто зацікавіцца клубам, клуб таксама патрабуе падтрымкі, калі ласка, удзельнічаць, прыходзьце на трэніроўкі. Віталь вельмі такі ідэйны чалавек. Ён на Беларусі запускаў такую ініцыятыву «Вольны зал». Кожны жадаючы па выходных мог бесплатно прийти патрэніравацца. Бесплатно. Я сам бачыў, гэта людзей поўнай зале была. Вось. Зараз яны запускаюць праграму якую? У іх ёсць праграма дапамогі, разлічана на 3 месяца, адаптацыі дзетак палітычных мігрантаў. Чаму ён кажа на 3 месяца? Таму што, на жаль, трэба прызнаць, існуюць у нас, напрыклад, людзі, якія прыязджаюць, якія знаходзяцца уже некалькі гадоў і не адаптуюцца. Вось. Ёсць такія людзі, якія весь час думаюць, што ці вернуцца в Беларусь, сядзяць уже 3-4 год. І ён кажа, ну, мы вымушаны зрабіць на 3 месяца праграму якую? Люди с семьями, где есть дети, могут вернуться до этого клуба, и детей примут на бесплатные тренировки. Вось, ну, термином 3 месяца. Дзеля чаго? Дзеля того, каб дзіцёнак асвоіўся, каб атрымаць спартовую адукацыю, магчыма знайсці сяброў, магчыма знайсці ўпэўненасць. Я ведаю, там ёсць выпадкі, калі бацькі прывозяць дзетак, у якіх не складваюцца стасункі з польскімі дзецьмі, з украінскімі, з-за мовы, застаўлення, да чагосьці. І вось тут я хочу перайсці на наступную сваю прапанову, сваю ініцыятыву. Я уже калісьці казаў, што я ведаю, што існавалі
такие выпадки буллинга белорусских деток. Буллинг — это притеснение по некоторым там признакам моўным, альбо что ты белорус, это притеснение дети зазнавали от украинцев, альбо то, что белорус, коли поляки, например, то их там принято, там у некоторых, это все, конечно, идет с семьи, люди разные, что типа там давай, выезжай в свою Украину, а я не з Украины, я з Беларусі, ну з'язджай в свою Беларусь, разумееце, просто прыйсці да настаўніка, паразмаўляць, сказаць ай-яй-яй, гэта будзе недастаткова. І я, калі пачаў цікавіцца гэтай тэмай, я патэлефанаваў цэнтр беларускай салідарнасці, там ёсць дзіцячая школа, я кажу, а ці ёсць у вас нейкія структуры, якія займаюцца падтрымкай вось такіх семей, дзяцей, такіх выпадкаў? Мне сказалі, што не, мы толькі дапамагалі перакладамі, калі людзі не разумеюць польскую мову, напрыклад. І у меня тады ідзея нарадзілася. Я ўжо займаўся гэтым, у меня есть уже досвед. Я пришел в одну школу до директора и кажу, ось, я ведаю, что у вас існуе такая проблема. Але ж я разумею, что калі вы просто поругаете гэтых дзяцей, яшчэ горш стане таму дзіцёнку, тому что скажу, что там стукач, ябеда ці штосьці яшчэ. Давайте неяк таким чынам покажем, что беларусы гэта не чужие, что маем право здесь находиться, бо была Рэч Паспалітая. Беларусы гэта нашадкі Великого княства Літоўскага. Давайте покажем, что шматство з великих полякаў гэта ліцвіна, а ліцвіны гэта беларусы, разумееце? Вось на таким прыкладзе. Я кажу, давайте проведу занятия по гісторыі. Я вельмі доўгі досвед маю в рыцарскай рэканструкцыі, маю тут некаторыя касцюмы, даспехи мои арыштаваны в Беларусі, засталіся ў кватэры. Я пришел, зрабіў такі занятак, разумееце, і у дзіцёнка все наладзілася, наладзіліся стасункі са сверстнікамі. Я прапаную, калі ёсць людзі зацікаўленыя ў гэтым пытанні, таксама шукайце са мной контакт. Я гатовы людзей, якія маюць праблемы у дзяцей в Варшаве з такім булінгам, шукайце са мной контакт праз Facebook, Сергей Кідышка. Вось, я па мере магчымасці буду гэтым займацца, тому што гэта вельмі шмат часу займае ресурсаў, конечно. Я гатовы займацца, прыходзіць размаўляць з настаўнікамі, прыходзіць праводзіць заняткі з дзецьмі. І гэта буду рабіць разам з клубам Волат. Магчыма, мы зробім нейкую сацыяльную службу дапамогі такую. Вось. І ну вось гэта мой зараз такая дапамога Волату, мои такія прапановы. Вось. Вы ж зразумееце таксама пра гэты клуб, шмат хейтараў кажа, што вы там зарабляеце на гэтых жутках, зборках. Гэта клуб бежанцаў не толькі дзетак, гэта і трэнера бежанцы, і трэнера там шукаюць працу. То бок гэта наш можа быць стаць такі нацыянальны асяродак. Вось. І вось там я буду дзейнічаць. Гэта адны з планаў. Калі ласка, пытанне, калі ёсць час. Ну, часу, на жаль, ужо няма, амаль гадзіну мы з вами ў эфіры. У любым выпадку, вось гэтая ініцыятыва і вот тое, што вы расказалі напрыканцы, мне ўвогуле вот самы цікавы момант і самы пазітыўны, што самае галоўнае, а то ўсе гэтыя пошукі ворагаў, пошукі тых, хто больш нашкодзіў нашай агульнай справе. Адныя кажуць на адных, другія на другіх, трэція на ўсіх, хто толькі побач навука потрапіцца. А калі вот тут конкретныя справы, конкретная дапамога, конкретная падтрымка, то гэта тым больш это сапраўды такая сітуацыя, з якой сутыкаюцца і дзеці, і дарослыя, і беларусы, і не беларусы. Тэма булінга, яна ёсць паўсюль. Гэта не нешта там такое рэгіянальная, гэта сусветная з'ява, з ёй можна змагацца, і людзі, якія ўмеюць з гэтым працаваць, як па мне, дык на кошт золата. Ну а ўвогуле кіраўнік клуба Волат, як спадар Сяржук сказаў, сапраўды будзе ў нас в эфіры. Віталь Рак прыйдзе ў панядзелак, пагаворым і пра клуб, і пра дзейнасць. Маленькая. Я сказал просто, каб господарство выходзіла. Я просто, вось зараз я так, запрашаю на сустрэчу з Віталём, на эфір такі, прыходзьце, абавязкова раскажет цікавыя рэчы. Я зараз маю магчымасць стаць такім, я высветліў, што я стал першым пізафракцыйным дэлегатам. Там же такая была падзея, што Координацыйная рада будзе зараз працаваць в гэтым фармаце. Ну вось я сижу, народны дэлегат, народны депутат. Калі ласка, шукайце в Фейсбуке, пішыце. Вось ёсць Петрухін, народны рэпарцёр, а я буду народным дэлегатам. Таму не толькі палітычна актыўныя, пішыце, калі вы бачыце нейкую праблему, і я, магчыма, здолею дапамагчы неяк зрэзанировать, то я заўсёды гатовы. Вось, спадзяюся, там не будзе зараз 200 паведамленняў, на якія не буду час нават адказаць. Вось, запрашаю, пішыце. Адкажа, не адкажа, але рэзанировать будзе ў любым выпадку. Дзякуй вялікі. Сяржук Кідышка, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, каб не пропусціць наши наступныя эфіры. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.